пишет Артемий Лебедев. Не перестаю восхищаться отсутствием комплексов и свободой белорусского языка. Тут принцип как слышится, так и пишется. Проверочные слова невозможны. Скажем, река называется Волга. Как называется город над ней? Волгоград. Прекрасно же. Но есть лимит для восторга. Когда мне говорят, что надо писать «Беларус», я шлю нахуй ровно по одной причине. В русском языке соединительное гласное «о». Поэтому только и исключительно «белорус». Потому что я говорю и пишу по-русски грамотно. И не готов коверкать родной язык ради соседа, даже любимого и родного соседа. Ну и, разумеется, Белоруссия. Но никак не Беларусь. Это я. Конец цитаты. Что не так с этими тезисами Артемия Лебедева? Мяркую, што тут можна было б паставіць кропку і паслаць туды Артемія Лебедзева, куды ён таксама пасылае ўсіх, хто кажа не так, як яму падабаецца. Але увогуле мне асабіста не падабаецца, што мы павінны браць пад увагу і абмяркоўваць нейкага там Артемія Лебедзева з Расеі, таму што гэта праблема Расеі, расейцаў і расейскіх экспертаў. Мы больш павінны займацца сваімі справамі і тым, што ў нас ёсць. Але тое, што неправільна, калі Артемій Лебедзеў пазіцыянуе сябе як чалавек вельмі грамотны, то я б яму раіў зазірнуць на такі партал як Грамата.ру, дзе можна спраўджваць памылкі і куды я таксама вельмі часта адсылаю сваіх студэнтаў, калі яны маюць нейкія пытанні, сумневы у націсках альбо ў літарах і гэтак далей. І вось я сёння літаральна перад нашым эфірам зазірнуў на Грамата.ру, і там ёсць апошні допіс з 6 жніўня, то бок дастаткова свежы 26-го года, и там комментарий гучит таким чином. Мы вступаем на скользкую дорожку, уводящую в бездну острейших дискуссий. И вот мы с вами на этой скользкой дорожке сегодня знайшліся ў гэтую раніцу. И то, что далей до пытания. В русском языке осталось прилагательное «белорусский», хотя официальное название государства изменилось на Республика Беларусь. Подобно як Молдаване и Молдова. Так написано на гэтым портале, які з'яўляецца такой вельмі істотнай акадэмічнай крыніцай. І, уласна кажучы, назвы Белорусія, як бы не хацеў Артемій Лебедзеў, просто не існуе. Яна існуе ў расійскай прапагандзе, у расійскай гістарыяграфіі, пачынаючы там з канца 18-го, пачатку 19-го стагоддзя, бо і пасля распаду Рэчы Паспалітай гэта было вельмі важна для царскай прапаганды. А у сённяшняй сітуацыі ёсць Рэспубліка Беларусь альбо Беларусь, і калі вы зазірнеце таксама, і Артемій Лебедзеў зазірне у афіцыйныя расійскія дакументы і парталы Міністэрства замежных справаў, напрыклад, то там вельмі дакладна прапісана назва нашай краіны, нашай дзяржавы, гэта Беларусь альбо Рэспубліка Беларусь. Іншых варыянтаў, версіяў проста няма. Вельмі прыкра для Артемія Лебедзева, пэўна, гэта чуць. Што тычыцца белорусский, так, вось гэты момант, беларус і гэтак далей, то тут усё ж такі мы уступаем у іншае поле, у іншае рэчышча граматыкі. І у граматыцы расейскай, калі мы карыстаемся расійскай мовай, то там не існуе злучальнай галоснай «а». Ёсць толькі злучальная галосная «ое». Ну, пра што і піша Артемій, так? Як вам такі лінгвістычны аргумент? Так. І ў дадзеным выпадку этымалагічна, калі даходзіць да слова і гэтак далей, то тут карыстаецеся мовай, то пішыце грамотна. Але гэта не датычыць слова «Беларусь», бо «Беларусь» гэта афіцыйная назва, і акурат яна з'яўляецца грамотнай. Я разумею, што можа не вельмі цікава абмяркоўваць нейкі посцік расійскага дызайнера, але ж вялікі ўплыў яго таму, мы яшчэ крыху абмяркуем. Вось ён яшчэ адзін ягоны тэзіс, што беларуская мова нібыта жыве паводле вот гэтага прынцыпу, і мы таксама яго памятаем. Так як чуецца, так і пішацца. Таму вось у ёй немагчымы праверачныя словы. А што тут праўда, а што такая, можа, вельмі прымітыўная уяўленне пра беларускую мову і чым насамрэч беларуская арфаграфія адрозніваецца ад рускай? Для мяне тут самае прымітыўнае гэта калі ён лічыць сябе інтэлігентным чалавекам, адукаваным чалавекам, то гэта заўсёды адкрытасць на іншасць
І нават калі я не пагаджаюся, я спрабую зразумець, а магчыма, я не маю рацыі. Калі да мяне прыходзіць студэнт і кажа штосьці, што я разумею, што гэта не супадае з нейкімі фактамі, не супадае з граматыкай, то тады мы пра гэта размаўляем, што вось глядзі, гэта памылка, так? Гэта так не робіцца. У дадзеным выпадку гэта пытанне сапраўды, якое увесь час вісіць у паветры і якое не з'яўляецца пытаннем з канчатковым адказам. Пагэтаму, калі чалавек закрываецца і не гатовы зразумець, што кожны народ можа мець сваю мову, сваю культуру. І так, гэта трэба шанаваць, і да гэтага падыходзіць з шацункам пэўным, то тут пытанне ўжо да гэтага мыслення велічы Артемія Лебедзева. Гэта самае галоўнае пытанне. Слухайце, а дзе вось гэтая мяжа паміж правам кожнай мовы мець свае назвы? Напрыклад, там, замест Deutschland – Германія, ці замест Суоми – Фінляндія. І вось дзе гэтая мяжа паміж правам кожнай мовы мець свае назвы і правам краіны сказаць, вось наша афіцыйная назва, калі ласка, пожалуйста, называйте нас так, спадарства расійскае. Вось чаму аргумент, што мы не кажам Deutschland, ці там мы не кажам Суоми, ён у выпадку Беларусі можа і не спрацаваць. Чаму так? Мяжа пролягае дакладна там, дзе пасля лінгвістыкі пачынаецца палітыка, пачынаецца ідэалогія. І ў дадзеным выпадку гэта чыста ідэалагічнае пытанне. Большасць, я думаю, расейцаў, якія прызвычаіліся да гэтай назвы Беларусія з тэлебачання, з газетаў, з інтэрнэту, з камунікацыі, для іх увогуле не ўзнікае пытання, што штосьці не так. Але дзяржава і прапаганда, ідэалогія цудоўна ведаюць, што тут не так. І чаму для іх гэта так істотна і так важна. Чаму гэта важна падкрэсліваць у прамовах там Пуціна, чаму гэта важна падкрэсліваць на каналах расійскай прапаганды. Бо такім чынам старэйшы брат, гэтак званы, падкрэслівае вось тое, што яны з'яўляюцца над гэтым усім, над гэтай схваткай. І яны гэтым кіруюць, і для іх у дадзеным выпадку гэта з'яўляецца прыярытэтам. Але мы таксама не павінны думаць, што мы такія маленькія і нічога не маем для таго, каб сказаць. Граматыка – гэта жывы працэс, і беларуская мова таксама прайшла шмат рэформаў у тым ліку, і ў ёй былі змены, як вы ведаеце. Таксама расійская мова, яна не з'яўляецца застылым, як і любая іншая мова, не з'яўляецца застылым канцавым прадуктам. Гэта тое, што змяняецца. А хто змяняе? Змяняем мы, змяняюць навукоўцы, змяняюць людзі, а потым гэта з акадэміі навук спускаецца далей у школу. І з'яўляюцца выключэнні з правілаў. Я лічу, што тут пытанне да акадэміі навук, якая магла вельмі лёгка адным параграфам вось так зрабіць гэтыя змены, прапісаўшы ў правіле, што так, у рускай мове ёсць злучальная галосная ОЕ, але пасля зменаў, якія адбыліся ў назве дзяржавы афіцыйнай, сёння дзяржава называецца Беларусь альбо Рэспубліка Беларусь, пагэтаму ёсць пазнака дапусцімая, так, дапушчальная, ДОП, пішецца ў слоўніку, дапушчальна пісаць Беларус, напрыклад. Мы вас запросили як такого журналіста, як філолага, так, але ж вырашаецца, што гэта пытанне не мовы, а гэта палітычнае пытанне, таму што калі ты кажаш на Украіне, калі тебе просто так не казаць, гэта ўжо не самастойны суб'ект, а такая тэрыторыя, палітычнае пытанне. Абсалютна гэта палітычнае пытанне. Мы тут, як беларусы, што мы можам адказаць, чым мы можам адказаць Артемію Лебедзеву? Так як я пачаў нашу размову, можам яго проста паслаць, а можам зрабіць штосьці большае. Бо пераходзячы з гэтай эмацыйнасці ў канкрэтыку, а канкрэтыка кожнага беларуса можа быць толькі адна, калі мы не будзем звяртаць на тое, што гаворыць там нам Лебедзеў, а пачнем проста вучыць сваіх дзяцей, вучыць сваё атачэнне,
самі перш за ўсё гаварыць па-беларуску. Калі беларуская мова будзе ў нашых палітыкаў не проста працоўнай мовай, калі яны прыходзяць на тэлебачанне, размаўляюць па-беларуску, адчытваюць прамовы, якія ім напісалі дарадцы па-беларуску. Гэта ўсё цудоўна гучыць, але яны выходзяць з эфіру, выходзяць з пабліку і пачынаюць карыстацца расійскай мовай. Ну, вось як мы з Марынай. Расійскай мовай то будзе Беларусія. А чаму нас так трыгерыць увогуле гэта Беларусія? Так, то бок беларусы маглі б не звяртаць увагі. Ну, прыехаў расійскі турыст. Ну, Беларусія і Беларусія, і добра, і Бог з табой. Апошнія гады мы бачым так шмат вось гэтых скэндалаў у Threads, у тиктоках, у інстаграмах. Карожыць, ну, менавіта так. А чаму вось Беларусія так зараз трыгерыць беларусаў? Комплексы, можа. І ці гэта здаровы? А можа, гэта здаровая рэакцыя? Гэта не комплекс. Я бачу у гэтым у сённяшніх рэаліях нешта іншае, бо мы такім чынам падкрэсліваем, што мы не частка Расіі і мы не расейцы. Мы ад іх адрозніваемся. Мы маем сваю культуру, сваю мову, свае традыцыі. Зрэшты, расейцы, якія бываюць у Беларусі, сярод маіх знаёмых, мы камунікуем, бо мне цікава ведаць, што яны бачаць сёння там. І яны кажуць пра тое, што беларускай мовы, на шчасце, у публічнай прасторы стала больш вывесак, больш беларускай мовы, менавіта вось яны бачаць на ўласныя вочы у музеях і гэтак далей. Але, на жаль, не чуюць беларускай мовы у грамадстве. Яе стала менш. І гэта таксама вельмі істотны момант. Пагэтаму чым больш мы робім, каб гэтай мовы было больш не толькі у пабліку, але і ў камунікацыі, тым больш мы падкрэсліваем, што мы іншыя і некая Беларусія нам не страшная. Тады, калі у нас будзе абсалютна сваё, і мы не будзем задумвацца над тым, што для нас так істотна Беларусія ці там Беларусь, то мы просто на гэта перастанем звяртаць увагу, бо навошта. А гэта вось тое, пра што зараз мы размаўляем, гэта увогуле цалкам расійская праблема, ці гэта асабістая праблема Лебедзевай ўсё ж такі? Ці ёсць сёння не імперскія рускія? Ну, мы тут падышлі да вельмі важнага пытання. Гэта не толькі праблема Лебедзева, гэта пытанне імперскай прапаганды, імперскай ідэалогіі. Гэта сур'ёзная праблема, і адсюль растуць праблемы Лебедзева і іншых расейцаў. І хочу сказаць, што нават тыя хорошыя рускія, пра якіх вы кажаце, яны вельмі часта не разумеюць гэтай розніцы, не разумеюць, у чым праблема. Чаму мы не можам так называць нашу дзяржаву, нашу краіну, што гэта упіраецца ў гэтыя імперскія амбіцыі і гэтак далей. Яны кажуць, не, для мяне гэта звычайна, я з дзяцінства так чую, дзесьці ў Піцеры альбо ў Маскве, альбо ў Хабаровску. Яны так проста гэта ўжываюць і не задумваюцца над палітычным падтэкстам. Тое, што дзяржава іх выкарыстоўвае такім чынам, іхную свядомасць, то гэта шырэйшая праблема. Праблема, якая вырастае менавіта зверху. І яна не вырасла, калі з'явіўся Владзімір Пуцін ці там у часах савецкіх. Гэта праблема значна з больш глыбокай гісторыяй, як мы ведаем. Ну, напрыклад, я прашу прабачэння, вось не так даўно у сваім інтэрв'ю «Свабодзе» Александр Невзоров. Хороший русский, так мовіць, так? І калі яго там паправілі, сказалі, ўсё ж такі Беларусь, не Беларусь. І ён, ну, падаецца чалавек там наших каштоўнасцей, але сказаў, што прабачце, простите, я привык, и мне не надо рассказывать, как мне там говорили. Вось гэта ёсць, вось гэта яно. Так? Гэта яно, гэта такая пэўная таксама закамянеласць, калі чалавек не гатовы сказаць, так, сапраўды, я буду так рабіць. Ведаеце, усё жыццё мы таксама казалі паехаць на Украіну. Але сёння я сам, хаця дзесьці, мне падаецца, ну не, гэта не граматычна там, бо я як філолог адразу вось гэты момант. Гэта не граматычна, трэба казаць правільна, так? Але справа не ў граматыцы. Справа тут ужо ў чымсьці большым. І па гэтаму я абсалютна ўжываю форму «ва Украіне».
Таксама звярніце ўвагу ў польскай мове. Вось, у нас нават пытанне такое, спадай, Сергей. Вось Кузя запытвае у нас у чаціке. А як вы ставіцеся да таго, што палякі гавораць на беларусную, нават на ўкраіне? Апярэдзіў я гэта так. Звярніце ўвагу, што ў польскай мове гэты прыназоўнік «на» выкарыстоўваецца таксама ў кантэксце крэсаў, так званых, межаў, то бок суседзяў, якія ўваходзілі ў склад Рэчы Паспалітай. І таксама другі вялікі брат, бо Рэч Паспалітая – гэта таксама другая імперія, у якую уваходзіла нашыя землі таксама ўваходзілі. І тут таксама трэба казаць праўду, казаць факты, што гістарычна гэтае «на» азначала менавіта падпарадкаванне. Вось. І, канешне, у польскай свядомасці гэта таксама прысутнічае, існуе. Пра гэта мы мусім гаварыць, мы не мусім тут сябе трактаваць як хтосьці меншы і чагосьці баяцца, а проста казаць пра факты. Гэта пытанне вельмі складанае, таму што палітыкі, на жаль, яго выкарыстоўваюць для таго, каб выйграць выбары. Для таго яны нас дзеляць, яны нас свараць, і адсюль адбываюцца ўсе гэтыя канфлікты. Я думаю, што для чалавека, які пачне вучыцца ў школе ва ўкраіну, і потым гэта будзе ўжываць далей, для яго не будзе пытання. Ці так правільна, ці так правільна. Проста гэты момант трэба прагаворваць. Я студэнтам заўсёды гэта прагаворваю. Чаму «ва», чаму «на». І гэта вельмі важны момант, каб выкладчыкі, каб настаўнікі гэта рабілі ў школе. Вучань павінен гэта чуць. Таму што я думаю, што для многіх вучняў гэта проста пытанне, якое не ўзнікае. Для мяне яно не ўзнікала ў школе, шчыра скажу. Яно ўзнікла значна пазней, калі табе хтосьці пра гэта пачынае казаць, альбо ты сам пра гэта даведваешся і гэтак далей. Пагэтаму вельмі важна пра гэта тое, што вы робіце, тое, што вы кажаце. Ведаеце, наконт Польшчы есть такая цудоўная кніжка Джорджа Фрыдмана «Наступныя 100 лет». Не ведаеце, ці ведаеце вы такую кнігу? «Наступныя 100 лет». Джордж Фрыдман – гэта такі навуковец амерыканскі, даследчык, які, это сур'ёзна, гэта не там інфа-цыганства. І ён у 2009 годзе напісаў эту кніжку, і я памятаю, як 3 гады таму усе былі здзіўлены, як ён прадказаў, вось ён пра вайну ва ўкраіне, ён усё там чотенька расклаў. І дык вось у этой кніжкі ён піша, я чытаў яе калісьці, пра тое, што 30-х, 40-х, карацей, бліжэй да сярэдзіны этого стагоддзя, так, Гародня, Брэст і ўсё такое, палякі ўсё зоймуць, і гэта будзе Польшча. Ну так, папросту. А Фрыдману можна давяраць, бо ён, пакуль ён прадказвае, цудоўна, з дакладнасцю. У Крамлі таксама прадказваюць, што палякі хочуць Львоў забраць, ведаеце, можна па-рознаму. Па Фрыдману забяруць. Да, па Фрыдману забяруць. Пагэтаму папахвае тут крышку расійскай прапагандай. Гісторыя, яна такая. Ведаеце, сёння асабліва рабіць прадказанні, калі вайна ідзе, гэта вельмі проста. Усе кажуць раптам, што яны ўсё ведалі. Гэта кніжка 2009 года. Так, толькі Навадворская прадказала гэта ў 90-е гады яшчэ, калі гаварыла пра вайну ў Чечені, калі там усё пачалося, то гэта быў той момант і вызначнік, што ўсё будзе ісці ў гэтым кірунку. Вось. А тут раптам усе зрабіліся прарокамі. Ведаеце, Сергей, я яшчэ бачыла такую рэакцыю нават у нашым чаціке, іншых у трансляцыях, калі такое меркаванне, што няхай гавораць Беларусія, расейцы, каб было больш розніцы паміж намі. Няхай на сваей мове кажуць, як пажадаецца. Што з гэтым меркаваннем? Чаму, на ваш погляд, важна папраўляць расейцу нават, як беларусы робяць у трэц, у соцсетках, і ці важна гэта сапраўды? Ці патрэбна гэта марнаваць сваю энергію ўвогуле? Ведаеце, апошні раз, калі я быў у Беларусі, гэта быў 2019 год, і мы пайшлі тады на канцэрт Аллы Пугачёвай у Менск-арэну, і Алла Пугачёва са сцэны сказала: «Добрый вечер, моя уважаемая Белоруссия». І у 15-тысячной Менск-арэне зашумела.
І для мяне гэта быў вельмі важны паказнік, што так, мы прыйшлі на Аллу Пугачёву ўсе, але пры гэтым нам не падабаецца то, што яна кажа са сцэны, мы ўсе чуем, што так не павінна быць. І гэта для мяне быў вельмі важны знак, што ўсё ж такі ў Беларусі людзі ведаюць, як называецца іхная дзяржава, як называецца іхная краіна. Папраўляць ці трэба? Абсалютна, бо ў дадзеным выпадку няма такой назвы. А ў расійскіх дакументах таксама няма такой назвы. У граматыцы беларускі так ёсць. І на гэта яны маюць права. Калі не хочам пісаць беларускі, не пішыце па-расейску, ну, што я магу тут сказаць. Але Беларусія няма такой назвы проста ў расійскай мове. Вось у чым справа. Яна афіцыйна, я ўжо казаў пра гэта, зазірніце ў дакументы МІД РФ альбо на граматару, і там ёсць Беларусь. Вось у чым справа. Слушай, а чаму, ось у мяне такое пытанне, а чаму менавіта зараз з'явіўся гэты пост, гэты допіс Лебедзева? Ну, то бок, ідзе 5-й год вайны з Украінай, расейцаў, так? Шмат расейцаў едуць у Беларусь там за... Я не ведаю за чым. За інтэрнэтам, там, ці за свабоду. Я не ведаю, навошта яны туды едуць. Некаторыя расейцы гавораць, што Беларусь сёння гэта краіна свабоды, бо яны туды едуць, у іх працуе інтэрнэт паўсюль, не трэба ўжываць VPN-у, могуць размаўляць пра ўсё, што хочаш. З аднаго бараку ў іншы, так, на поўдні. Гучыць дзіўна, але гэта гучыць так. Ну так вось, чаму менавіта сёння з'явіўся гэты допіс Лебедзева? Што такога у паветры, што патрабавала ад яго напісаць вось пра ўсё это Беларусі і так далее? Як вы лічыце? Мне падаецца, што тут звычайная, можа, нейкі трыгер там з'явіўся, Арцемій Лебедзеў штосьці прачытаў і вырашыў напісаць. Гэта можа быць проста банальна звычайная нейкая рэч. А трэба таксама не забывацца, што так званыя ліберальныя медыі, прадстаўнікі ліберальных медыяў і расійскіх структураў вельмі часта гэта тыя людзі, якія далёка не адышлі ад афіцыйнай улады і па-ранейшаму з ёй звязаныя так ці інакш. Робяць нейкія супольныя праекты, зарабляюць там, дзе зарабляюць, і гэта выгляд такога расійскай псеўдадэмакратыі і софт-пауэру, калі можна ў Расіі сказаць, ну бачыце, у нас жа ёсць Ксенія Сабчак, да, яна робіць свабоднае інтэрв'ю, можа гаварыць усё, што хоча. Вось. Ну, калі цябе ў купель на хрысцінах кідаў Уладзімір Пуцін, то, конечно, ты можаш казаць усё, што хочаш, альбо тое, што табе кажуць у Крамлі. Вось. І гэта той істотны момант. Трэба памятаць таксама, што ўсе гэтыя канфлікты паміж беларусамі, расейцамі, палякамі, украінцамі і гэтак далей вельмі часта накручаныя менавіта спецслужбамі расійскімі.